Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, блізка да першай гадзіны, а значыць, у нашай студыі блогер і палітык Александр Кнырович. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаны гледачы. Як звычайна, будзем сёння абмяркоўваць тое, што адбывалася на мінулым тыдні з ухілам у эканоміку, але зусім пра эканоміку не атрымаецца, таму што на гэтым тыдні было ўсебеларускае народнае, як мы тут вырашылі паміж сабой ніякая не ўсебеларуская, ніякая народная, але чаму потым. Далучайцеся, калі ласка, да эфіра, пішыце свае заўвагі, рэплікі у каментары. Вось ужо бачу, нават пачалі пісаць, што мы смешныя з вами, Александр. У нас там напісана у тэме стрыма хлусня Лукашэнкі на УНС. Нам пишут: смешныя вы, калі гэты ёлупень казаў праўду. Ну, нельга не пагадзіцца, ў прынцыпе, з такой заўвагай, але, разумееце, кожны раз все ж таки, калі нешта вось гучыць такое, ну, хочется крыху на гэтым спыніцца і сказаць: ну, нет, все ж таки, ну нет, ну, не так, да? Ну, так, слушайте, ну, как бы, так, вы, конечно, маете рацию, бо, как бы, человек, ну, все время, весь час скажет: але ж уже 70 гадоў, але 70 гадоў, ну, и он выходит до своих поплечников, вот так, на экраны ўсей краіны и кажа хлусню, причым такую хлусню, якую можно, ну, праверыць, дакладна паглядзець, а як на самой справе гэтые дела. И таму гэта здзіўлівае нас, прабачце, калі ласка, как бы, але адукацыя і жизненны опыт нічому нас не учыць с Павлом. Мы все так же здзіўляемся чамусьці. Урэшце рэшт, Александр, так. Калі не звяртаць увагу на тое, што нехта рэгулярна хлусіць, то людзі могуць і, ну, падзабыць крыху, да? Рэпутацыя сама сабой неяк паправіцца, таму трэба раз-пораз нагадваць. Тым больш, што нагоды рэгулярна з'яўляюцца, гэта ўжо 7-я ўсебеларуская народная. Вы паказваеце 8-ю. Неяк так, да? І пакуль вы, сябры, збіраецеся ля экранаў, нагадаю вам каротка пра канцэпцыю нашага стрыму. У Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнырович. Вы яго лёгка можаце знайсці ў YouTube. З нядаўняга часу ён, на жаль, такі ж у двух косцях экстрэмісцкі, як і YouTube-канал Еўрарадыё. Але калі вы ў бяспецы, калі ласка, дадавайцеся у падпісчыкі і будзеце атрымліваць рэгулярна, прынамсі раз на тыдзень у чацвер, так, нейкі такі сціслы, ёмісты відос пра нейкую эканамічную рэалію, ну, звычайна звязаную з Беларусю, так ці інакш. А у пятніцу, на наступны дзень, мы гэты відос разгортваем тут у студыі Еўрарадыё, падрабязна, з каментарамі, з вашымі заўвагамі, як цукерачку. І вось у чацвер тут нам пашанцавала крыху, што Александр зняў відэа пра тое, як там справы у Латвіі. А адзін з такіх ключавых наратываў дзяржаўнай прапаганды, і гэта у тым ліку гучала і на ўсебеларускім народным сходзе, гэта тое, што вакол Беларусі жабракі. Вот развалілі прамысловасць, п'юць служ, там, носяць абноскі, апранаюцца, да, ў нешта там, пляшуць пад дудку вось заходніх гэтых сваіх гаспадароў, якія, уласна, і загадалі ўсё разбурыць, всю выкшталцоную, выдатную постсавецкую прамысловую спадчыну, чаго не адбылося ў Беларусі, таму Беларусь, канешне ж, да, выглядае на іх фоне проста нейкім оазісам. Што не так, Александр, з гэтай вось прапагандысцкай тэмай? Ці, можа, ўсё так? Я не ведаю, вось ваше відэа не паспеў паглядзець? Ну, па-першае, мы ледзь уціснулі ў 20 хвілін, мы ўсё ж себе вот гэтыя рамкі неяк абазначылі, што не больш за 20 хвілін ўсё ж такі яно павінна было быць, таму калі б я распавядаў так шчыра, як я бы хацеў, жадаў бы, гэта была б гадзіна. Таму што, ну, з якой нагоды мы яго зрабілі? Калісьці мы зрабілі відэо пра Літву, і у гэтым відэо ўжо 81 000 праглядаў арганікай, без всялякай рэкламы. Гэта было вельмі цікава, там, напрыклад, 1500 каментароў пад гэтым відэа. І мы тады зразумелі, што, ну, гэта цікава людзям, і трэба зрабіць параўнанне з Латвіяй і з Эстоніяй таксама.
І вось мы гэта зрабілі 20 хвілін і канешне ўсё тое што гаворыць Лукашенко і гаворыць дзяржаўная прапаганда гэта ўсё хлусня. Таму чаму? Таму што канешне не існуе ўжо гэтага рыжскага аўтамабільнай фабрыкі, не існуе чаго там ВЭФа, так, ну как бы ты радыёпрыёмнікі. Ну на гэта яны скончылі жыццё уже 25 гадоў таму. На гэтым месцы з'явілася такая прамысловасць, которой в Беларусі няма. Ну, напрыклад, там ёсць фармацэўтычная кампанія, якая той самы мілдранат выпускает. Мельдоні, да? Мельдоні. Яна вядомая ў Беларусі. І ў ёй на тысячу працоўнікаў выручка ў мінулым годзе 260 мільёнаў еўра. Гэта палова ўсей прамысловасці беларускай фармацэўтычнай. І гэта толькі адна кампанія. Ёсць кампанія Microtik, гэта роутары і шмат якога яшчэ абсталявання, там 300 мільёнаў еўра выручка. І яна вядома па ўсяму свету. Яна працуе з NASA, яна працуе там з вялікімі, з буйнымі канцэрнамі, і яна вядома на сваём рынку так, як няма ніводнай кампаніі беларускай, якая была б так вядома. Там буйное гэта прадуцэнты фанеры. Я не ведаю, як фанера па-беларуску. Фанера, я думаю, так і будзе. Фанера, ну, кампанія, дзе працуе там 1400 чалавек, якая робіць выручку 350 мільёнаў еўра. Няма такіх кампаній Беларусі ввогуле. Таму, ну так, в Латвіі на меншая доля у ВУПе гэта самай прамысловасці. Там яна каля 20% трохі меней. Але калі ты лічыш у рэальнасці, калі ты пералічваеш на рэальныя лічбы, Таму што ВУП Латвіі ў натуральных паказніках ён там у 3,5 разы больше, чым беларускі на асобу, а калі ты па парытэту гэта пакупніцкай здольнасці ў 2 разы больше. І калі ты гэта ўсё пералічваеш, ты бачыш, што гэта краіна прамысловая, якая ўжо забылася, як тое было ў Савецкам Саюзе, не памятае і не жадае аб гэтым памятаць, у якой все нормально з прамысловасцю. Так, яна прытармазіла ў 8-9 годзе. Там была буйная частка банкаў, якія працавалі з расійскімі грошамі, у тым ліку з беларускімі грошамі. У каго з беларускіх прадпрымальнікаў не была кішэнная латвійская кампанія. І гэта прытармазіла, тады быў спад на 20%. Але зараз... Ну, ведаеце, там Лукашенко кажа аб тым, што там Латвія, Літва, Эстонія ў мінулым годзе Латвія, Літва упалі на 1%, а Эстонія упала на 3%. Хлусня. 0,3%, так, сапраўды, была малое скарачэнне ў Латвіі, але гэта скарачэнне на вось таком ўзроўні, а у Беларусі гэта вот здесь, ну, калі ты лічыш за 10 гадоў апошніх, у Латвіі будзе рост 27 с нечым адсоткаў, больш за чвэрць. У Беларусі не будзе ввогуле. Ну, на 3%, мне здаецца, вырас беларускі ВУП за апошнія 10 гадоў. Да, так, у астатнім... Уласна, апошні год рост на 3,9, здаецца, да? Што мы параўноўваем? Краіну, якая расце, у якой нармальнай з эканомікай, у якой, ну, жыццё людзей, якія не ломяцца ў Савецкі Саюз назад, больш затое ставіцца да яго да акупацыі, і краіна, якая не расце. Увогуле астатні 10 гадоў у Лукашэнкі нічога не адбылося. Ён пачаў на гэтым, ну, прабачце, перайдзем да гэтага схода, да, но ён пачаў. У Беларусі на кожнага $1000 у банку ляжыць, да. Ну, ведаеце, калі глядзіш на лічбы, у Беларусі і у Латвіі, так у Беларусі менш грошай ляжыць у грамадзян, чым у Латвіі. Ну, агулам, там 10 мільярдаў, больш за 10 мільярдаў еўра у латышы, у беларусаў меней за 10 мільярдаў еўра. Але ж насельніцтва-то там у 4,5 раза менш. У Латвіі жыве 1,8 мільёна чалавек. Так. Ну, 2, давайте вот для роўна. Так. У Беларусі 9. Так. Да? То бок у кожнага латвійца, будзем казаць, не толькі ж латышы, там яшчэ іншае насельніцтва ёсць. У кожнага $6000 у банку. У сярэднім. У сярэднім. У беларуса 1000. І ён ганарыцца, ён выходзіць, кажа, гэта мы зрабілі. Ну і далей, калі казаць, ведаеце, ён там ганарыцца тым, што ў Беларусі там 3000 аўтаў на, ну, 3 мільёна аўтаў цалкам. Калі лічыш зноў на асобу, атрымліваецца у Беларусі 327, у Латвіі 414. На 1000. Больш, на 1000, так. Але как бы, ну там, ну, у іх больш і тут. Калі лічыш рынок 23-го года з аўтаў, у Беларусі ён 23 000 аўтаў. У Латвіі 4,5 разы меней. 18 000 новых аўтаў. І гэта не кітайцы. Гэта Шкоды, Volkswagen, гэта Тойоты,
не вось гэта не Белджы. не Белджы. Так, таму Латвія уехала далёка наперад, але мне было вельмі цікава паглядзець на не такія буйныя кампаніі. Там ёсць вытворца найлягчэйшага самалёта ў свеце. 400 кілаграм важыць самалёт, і за ім стаіць чарга. Там ёсць вытворца гэтых бронемашын, якія перарабілі Хаммер, там вельмі цікавае авто. І вось такая колькасць не толькі буйных гігантаў, але таксама і малых кампаній прыватных, якія зрабілі бізнес такіх вельмі вузкіх сегментах, вельмі цікава. І пасля гэтага відео, ведаеце, мне каб быў бюджэт паехаць да Латвіі, зрабіць нармальнае цікавае відео пра эканоміку, а не такое сціслае. Гэта вельмі цікава, і гэта толькі Латвія. Таму той выпадак, калі я прапаную перайсці і паглядзець, бо гэта першую чаргу адукацыя. Да, значыць, пара лічбаў просто у фінал. Да? У Эстоніі з 3 краінаў Балтыі самы малы ВУП. 37,7 мільярда долараў у 2023 годзе. Далей Латвія 40 мільярдаў. І Літва, увага, 72. Да, пра гэта мы, мне здаецца, уже казалі. Беларусь 216,1 мільярда рублёў, што прыкладна эквівалентна 68 мільярдам долараў США. Значыцца, атрымліваецца, Літва, у якой жыве там 2,5 мільёна, да? Яна ўжо абышла па ВУП Беларусь. Латвія, у якой жыве 1 800 000 з нечым, 2, окей. У Беларусі 9, да? Яна ўжо наблізілася, розніца менш як у 2 разы, то бок насельніцтва менш у 4,5 разы. Тэрыторыі менш там у разы, да? А ВУП ўжо нават не ў 2 разы меншы, чым беларускі. Эстонія там яшчэ паўночней і даганяе. Вось, ведаеце, Александр, у нас не першы такі стрым. Так. І мне здаецца, што кожны такі стрым будзе параўнанне не на карысць Беларусі, да? Так нема, ведаеце, калі дзяржаўныя эканамісты, яны як любяць. Вось мы у СНД, ці мы Евразэс, там другія пасля Расіі. Нахера параўноўваць Беларусь з Узбекістаном? Ужо няма ніякай сувязі. Яны ўжо за 30 гэтых гадоў уехалі далёка. Гэта рэчы, якія не трэба параўноўваць. Трэба параўноўваць з тым, што адбылося з краінамі Балтыі ў першую чаргу. Гэта былі такія ж, як мы, краіны Савецкага Саюза. І яны уехалі за гарызонт кудысьці. І трэба, для чаго трэба гэта параўноўваць? Не для таго, каб казаць, вось такія мы бедныя, несчасныя. Так, для таго, каб вучыцца. Каб вучыцца, што зрабілі яны, што трэба зрабіць нам. І яшчэ, мне здаецца, дзеля таго, каб мы разумелі перспектыву. Рана ці позна у Беларусі ізноў будзе выбар. В пэўным сэнсе, я не ведаю, гэта будзе рэферэндум, ці гэта будзе нейкім іншым чынам, там, як ва ўкраіне, прабачце, нейкая прямая такая, да, выяўленне народа ў выніку там Майдана. Але захад ці ўсход, вось пераразмеркаванне гэтых прыярытэтаў, яго час рана ці позна прыйдзе. І мне здаецца, што мы мусім разумець, што з аднаго боку у нас Расія, дзе ёсць Москва, Санкт-Петербург, і все астатняе просто, Новосибирск, да, Сочи, курортные городки, да, значится, и вот это вот все астатняе, дзе, прабачце, люди 40% орлом какают, да, на вуліцах, да, дагэтуль. І з іншага боку, вот ёсць гэтыя краіны, якія развіваюцца, і да каго мы будзем цягнуцца, да? Так, мае рацыю прапаганда, яна часам выкарыстоўвае рэчы, з якімі таксама цяжка не пагадзіцца. Нас у Еўропе не чакаюць. Да, капіталізм, рынок, магчымасці, але канкурэнцыя. Да, нас у Еўропе не чакаюць. Мы мусім стаць некім, каб прыйсці туды і сказаць, вось мы ёсць. Але ў Беларусі ўжо былі прыклады такіх кампаній. Мы учора пісалі пра Мёрскі сталеліцейны завод, які быў спонсорам, партнёрам каманды Формулы-1. Уявіце сабе, там колькі каманд, да, і вось Мёрскі завод, Мёры, раён, дзе жыве 10 000 чалавек. На балідзе Макларен.
ну, да нацыяналізацыі все вот так вот там было, да, мы можем, беларусы могуць гэта зрабіць, беларусы могуць пайсці еўрапейскім шляхам, беларусы могуць жыць лепш, $1000 ў сярэднім на банкаўскім рахунку. Чаму он не сказаў пра тое, што па $4000 знешняй пазыкі на кожнага беларуса пры гэтым? Калі заплаціць па 3 застанецца. Да, па 3 пазыкі застанецца. Нават калі забраць у беларуса ўсе грошы з банкаўскіх рахункаў, да, у забеспячэнне таго, што Лукашенко за гады, за вот это 30 гадоў незалежнасці, ну, па факце, там, за апошнія, можа быць, 10-15 гадоў набраў з розных іншых крыніцаў. 16 гадоў. Ну, і фактаў тут шмат. Так што, ну, я разумею, што крыху вас хутчэй за ўсё раздражненне выклікаюць вось гэтыя відэа, да? Чарговы раз гэтыя двое вырашылі нам патлумачыць, што ў Еўропе добра, а ў Беларусі, значыцца, дрэнна. Ну, мы ўжо вывучылі. Ну, і калі ты не вот адбіты я бацька, то ты разумееш, што ў Еўропе добра, а ў Беларусі дрэнна. Але пры гэтым яшчэ сёння у Беларусі няма магчымасці у беларусаў свабодна паехаць у Еўропу. За візы там трэба плаціць шалёныя грошы і ўвогуле яшчэ не факт. Я чуў такая практыка, што даюць на тыдзень, там, на месяц там, шенгенскую візу замест ранейшага часу. Да? На мяжы чэргі. Медыкаў ужо не выпускаюць на канферэнцыі без там, дазволаў, без пачкі подпісаў, да? Пад гэтым самым. І тут мы яшчэ такія, а як класна жыць у недасяжнай Еўропе, да? Як яна развіваецца і ідзе наперад. Ну так давайте усведамляць, за што мы, за якую перспектыву мы мусім змагацца. Што такое гэтыя перамены, за якую будучыню для сваіх дзяцей мы мусім змагацца. Мы мусім гэтую будучыню бачыць. Вот мы вам подкидываем крыху фактаў. Правильно я говорю, Александр? Так, ну, трохі сумна, канешне, но правильно так, но мы займаемся разбураю міфы, я у тым ліку пра гэтую дывізію СС, пра нешта яшчэ. Некаторыя пацверджаны, напрыклад, у Латвіі так спадае насельніцтва, у Эстоніі, Літве ўжо расце, у Эстоніі расце ўжо больш як 10 гадоў, а ў Латвіі ёсць гэтая праблема, і мы таксама яе абмяркоўваем у відэо. Але ж мы ўсё ж такі кажам пра то, што калісьці выбар у нас будзе. У тым ліку выбары ў Коордынацыйную раду. Выбары ў Коордынацыйную раду. Завярцелася, сябры. Ладно, давайте все ж таки скончым тэму з УНС. Зрабілі невялічкі анонсік. Так. Вось выбары ў Коордынацыйную раду. Александр удзельнічае у спісе. Якое у вас месца ў спісе, Александр? Так, афіцыйна я удзельнічаю ў спісе блок Прокоп'ева Егорова. І я там трэці ў спісе. Вау! Конечно. Ну, то бок, у прынцыпе, пасля Прокоп'ева і Егорова. Ну, так, але ведаеце, першае, галоўнае, гэта не спіс Прокоп'ева, Егорова, там, Технаровича. Гэта 34 чалавека, якія з'яўляюцца камандай. Гэта людзі з 15 розных краін, беларусы, якія зараз знаходзяцца ад Партугаліі да Канады, ад там Тбілісі да Вашынгтона. Некаторыя. Гэта людзі вельмі розных прафесій. У тым ліку у нас такія вядомыя людзі ў спісе, як Светлана Мацкевіч і многа каго іншага. Ну, вы зможаце паглядзець, хто гэта людзі, але гэта каманда. У першую чаргу гэта каманда. Мы ідзем вось такім спісам, і, канешне, блок здесь тут некае ключевое слово, таму што, канешне, мы бачым сваёй мэтай не ваяваць унутры палітычнага поля. Гэта вельмі бессэнсоўная такая зацея ваяваць паміж там Латушка ці Шабуцкім, які пайшоў на гэтыя выбары, ці некімі іншымі. Мы бачым сваёй мэтай ўсё ж такі будаваць гэтую вежу сілы ў замежжы. Мы лічым, што гэта вельмі і вельмі важна. Мы лічым, што беларускія палітыкі павінны аб'ядноўваць зараз у першую чаргу дыаспору, якая з'явілася ў нас, і што беларускія палітыкі павінны гуляць на свае грошы. Таму вось так, если казаць трохі караценька, у нас есть погляд, у нас есть праграма. Я падтрымліваю цалкам ідэалагічна тое, што кажуць Прокоп'еў. Я вельмі удзячны Егорову, таму што зараз мы бачым, як менавіта яго намаганнямі адбываюцца гэтыя выбары, таму што 12 спісаў і больш за 260 атрымалася ў нас кандыдатаў. Гэта азначае, што больш, чым былі гэтыя кандыдаты ў псеўдапалатку.
у іх было там 2,4, у нас там 3 з чымсьці чалавека. Ну так нельга казаць, все ж таки калі мне здаецца, што это памылка казаць, што конкурс 3 там чалавека на месцы, все ж таки это спісы. Да? Ну, спіс, ну, там так, не ясна, там прапарцыйна будзе все это. І... Так, але ўсё ж таки трэба разумець, што гэта 260 чымсьці чалавек не атрымліваюць грошай за гэта. Яны, наадварот, атрымліваюць 15 гадоў плечы судового пакарання і шмат чаго яшчэ. Такое, што мы пагаворым сёння яшчэ, тое, што абяцаў Лукашенко. Таму з аднаго боку так, гэта не такое не на простое параўнанне, а з другого, ну, трэба разумець, што марай КДБ, марай Лукашэнкі было бы, каб нікога не было. Каб змагаліся паміж сабой асабіста. Латушка з Брухадным з аднаго боку, і там, ну, не ведаю, хто у нас там яшчэ ў спісе ёсць цікавыя людзі, а цікавых людзей шмат, просто асабіста ў студыі, як гэта адбываецца. Каб не было адчування, што гэта цэлая каманда, а за каждым з гэтых каманд ёсць свая там арганізацыя, ёсць свая суполка, ёсць людзі, якія лічаць, што так трэба рабіць. Таму мне здаецца, што гэта ўжо некаторая перамога над страхам, які прапануе рэжым. Ну, а далей паглядзім, што будзе з сённяшняга дня только пачынаецца кампанія, таму я ўжо магу прыйсці в эфір, магу паказаць гэты цудоўны меч і размаўляць аб тым, што я знаходжуся ў спісе, 3е месца, блок Прокоп'ева. Ну, але, наколькі я разумею, спісы яшчэ не апублікаваны, так. Але вось я не ведаю, што тут тэхнічна, але з сённяшняга дня. Так, да, як бы да. Так. Сёння мы побачым, у якіх спісах, напрыклад, ёсць байцы палка Каліноўскага. Гэта адна з галоўных інтрыг, таму што уласна пытанне пра ўдзел у выбарах у каардынацыйную раду чамусьці раскалола каліноўцаў. Ім забаранілі, ну, рада капітанаў, камандзіраў, прабачце, да, забараніла ўдзел, сабраўся сход. Складана сказаць, што там адбываецца, просто пераказваю тое з тых крыніцаў, што мне падаецца вартым даверу. Адбыўся сход, які ўсё ж таки прагаласаваў за тое, каб дазволіць байцам палка Каліноўскага ўдзельнічаць у выбарах, але гэтае рашэнне ігнаруецца камандзірамі, і як там будзе, незразумела. Ёсць канфлікт. Да? Ну так, ну калі мы глядзім на факты, то адзін з 12 спісаў гэта Воля, і калі я не памыляюся, і там першае лицо, першая асоба Кабанчук. І таксама у нас спісак, як я казаў, мы працуем каманду, у нас ёсць некалькі добраахвотнікаў, якія маюць гэты досвед, яны таксама дастаткова вядомыя асобы. Але былыя ці цяперашнія? Былыя, конечно. Вось, а ёсць яшчэ і цяперашнія. Ну, я так думаю, што магчыма... Ну, зразумела, што былыя ёсць у спісе ў Шабуцкага, ён сам, мне здаецца, можа сказаць пра сябе, што ён былы каліновец. А яшчэ у Розы Турарбекаў, я ведаю, ёсць каліноўцы ў спісе. Ну, карцей, цікава, што... Ужо цікава. От, разумееце, ну, ёсць пра што пагаварыць. Цікава, як каліноўцы размеркаваліся. Можна будзе нават з імі абмеркаваць гэта па розных спісах, мяркуючы па ўсім, у залежнасці ад таго, хто што, ну, думае, хто, чыя пазіцыя там бліжэйшая і гэтак далей. Гэта ўжо, ну, рэальна падобным да дэмакратыі. Ну, мы разумеем, што ў грамадстве ёсць вялікі давер да, ну, прабачце, да брэнду полк імя Каліноўскага. Таму гэтыя людзі павінны удзельнічаць у палітыкі ў той форме, якая зараз яна магчыма. Яна немагчыма зараз у Беларусі унутры. І нічога нельга зрабіць зараз Беларусі унутры, яна магчыма вось у такім выглядзе. Яны павінны удзельнічаць у палітыцы, яны удзельнічаюць. І, канешне, ну, я не ведаю, у меня была такая думка, што калі б яны пашлі нейкім адзіным спісам, то гэта было бы там 25-30% за галасоў, таму што давер вялікі да іх. Калі яны ёсць у розных спісах, гэта таксама добра. Ну, паглядзім, якія будуць дэбаты, якія будуць пазіцыі. У нас ёсць пазіцыя. Мы разумеем, што мы будуем, мы разумеем, для чаго мы гэта робім, мы бачым мэтай вось выбудаваць з каардынацыйнай рады менавіта такую вежу, якая патрэбна, каб адцягваць Беларусь ад Расіі, патрэбна, каб абараняць інтарэсы беларусаў тут у замежжы. І, канешне, яна патрэбна, каб уплываць, таму што, ведаеце, калі удалося габрэйскай дыаспары зрабіць тое, што яна зрабіла, пабудаваць цэлую дзяржаву, калі ўдалося армянам
ведаеце, увесці у міжнароднае гэта права тэрмін армянскае геноцид армян. Гэта ўдалося. Я упэўнены, што беларусы моцныя. Я упэўнены, што ў нас ужо досвед. Я упэўнены, што мы ўжо пераехавшы, ўжо прашло там 3 гады з паловай, што ўжо можна і нужна аб гэтым гаварыць. І мы будзем аб гэтым гаварыць. Паступова я знайшоў нечаканую, неспадзяваную нагоду нам вярнуцца на усебеларускі народны сход, таму што брэнду каліноўцаў давяраюць не толькі незалежныя беларусы, дэмакратычна настроеныя на перамены, але давярае і Лукашенко. Нават, я б сказаў, калі шчыра, давярае больш, чым нават я давяраю брэнду Каліноўскага, таму што я ўжо сёння даў з раніцы 2 такія каментары тлумачальныя украінскім медыям, якія типа як на Кобринский район напасть. Это значит з нашай тэрыторыі, да? Ну, украінцы паглядзелі, што Кобринский район мяжуе толькі з Украінай. Ён не мяжуе з Польшай, да? Ён не мяжуе з Літвой. Толькі з Украіны яны такія. Так хто будзе нападаць? Ну, па версіі Лукашэнкі, значыцца, захапіць Кобринский район. Ён сказаў, есть планы ў беларускай апазіцыі паклікаць туды войскі НАТО. Тут у іх украінцаў другая лямпачка загараецца. Так это войскі НАТО, типа, яшчэ мусіць прайсці типа з Польшы праз тэрыторыю Украіны ў Кобринский район, да, нейкім чынам. Кажуть, дзіўная гісторыя такая, крыху мы не разумеем. Вось, ну, сышліся, што все ж таки на дадзены момант гэта немагчыма, таму што ніводны украінскі камандзір не аддасць загад каліноўцам, якія фармальна з'яўляюцца вайскоўцамі ўзброеных сіл Украіны, сёння атакаваць Кобринский район, дайце там захопліваць Кобрин. Ну, а калі гаворка ідзе пра нейкіх дыверсантаў, да, якія рыхтуюцца ў Польшы, так мне здаецца, што іх ніхто на тэрыторыю Украіны ў прынцыпе не пусціць, таму што Украіне вайна, там на мяжы марынуюць як бы ўсіх фактычна, да? Кожны мужчына, які спрабаваў праехаць ва Украіну, не з украінскім пашпартам, да? Ён ведае, што, ну, могуць з цягніка зняць, могуць і ноч пратрымаць на час праверкі, да? Тут у нас гаворка пра нейкую групу ўзброеных людзей, быццам, да, якія, значыцца, будуць захопліваць тэрыторыю Украіны Кобрина, прыйдуць аднекуль з іншага боку. Ну, на месцы кіеўскіх уладаў прапускаць такіх людзей у Беларусь гэта просто тупо небяспечна. Ну, такого ніхто не будзе, ніякая краіна, акрамя Беларусі, якая рада была прапусціць расійскіх вайскоўцаў. Вось гэтыя людзі са зброяй, якія напалі на суседнюю краіну, акрамя лукашэнкаўскіх уладаў, да. То бок тут працуе такі прынцып абвінавачвае іншых у тым, што ты робіш сам, да, такое вось заганнага. Ну і украінцы, канешне, такія, ну ладно, хорошо, вот, все. Ну і вось тут мы так паціху паволі вяртаемся да УНС, да хлусні. І давайте вось я папрашу нам паставіць першы відос, чаму я на пачатку сказаў, што гэта ніякі не усебеларускі сход і не народны сход. Увогуле, я не ведаю, як вы, Александр, у мяне я не мог просто аддзелацца ад асацыяцыі з гэтымі съездамі. ЦК КПСС, да, вось, конечно. Да, вот дворец съездов, значится, вот все собрались с усіх этих самых. Куколки и все. Але есть розница. Глядите, одно мерапрыемство называется съезд ЦК КПСС, то бок сумленна прызнаюць, што тут адна партыя з'ехалася, толькі КПСС. Ну, может быть, ёсць нехта іншы, там, але, ну, а ў Канстытуцыі там, здаецца, у СССР быў это 6-й артыкул пра кіруючую ролю партыі у жыцці краіны, да? Вось, ну вось, гэта з'езд КПСС. Лукашенко свой з'езд называе усебеларускім и народным. А вот давайте теперь послушаем, кто на его приехал. Ну, чего там лукашисты собрались, как сейчас пишут, и видите, вот они, что он скажет, то и сделают. Да, здесь собрались лукашисты, врагов здесь нет.
Ну так атрымліваецца Чалавек. да, толькі тады не трэба называць сваё мерапрыемства усебеларускім і народным. Тут трэба называць з'езд лукашыстаў, да? Таму што народ беларускі, ён нашмат больш стракаты, ён пярэсты, ён як коўдра, ва ўсіх розныя меркаванні, ёсць розныя сілы, ёсць прыхільнікі дэмакратычных пераменаў, ёсць, значыцца, лукашысты, да? Ну так вось сабрал лукашыстаў, пагаварыў з імі, так і называй. Але не, усебеларускі і народны. Быццам бы гэта ўвесь народ. Гэта вот лукашысты. Мы разумеем, што это не так. Я сачыў толькі за яго адзіным выступам, калі я казаў гэтую эканамічную хлусню, ўсё астатняе так падагналі, но я задаволены. Таму што ніякага сэнсу, канешне, у гэтым мерапрыемстве няма. Тое, што прыйшлі там 1200 чалавек, які ён сам прызначыў, там траціна гэта, ведаеце, гэта такі народ, як бы председатель райисполкома, кіраўнік. Гэта народ, а такіх там наўпрост 300 чалавек першых. Другія 600 чалавек, гэта таксама праз яго абраныя нейкія дэпутаты-дэлегаты, якіх ніхто не вылучаў. Мы ведаем, попробуйте адказаць на пытанне, які дэлегат вас прадстаўляе зараз як бы парламенце. Просто паспрабуйце ўспомніць, хто гэты чалавек. Яшчэ 1/3 таксама дзяржаўныя нейкія там установы грамадзянскай як бы супольнасці. Мне вельмі цікава, што Гайдукевіча кінулі, ведаеце. Што яго не было? Ён-то быў, ведаеце, Белая Русь у нас же не толькі партыя, але некае грамадскае аб'яднанне. І вось чамусьці, я не ведаю чаму, каго прадстаўляе Белая Русь, ад іх 80 чалавек пайшло. А Гайдукевіча не была такой магчымасці. Таму ў Белай Русі на гэтым, прабачце, съездзе, 100, ад Гайдукевіча там 3-4 чалавека. Вось я не ведаю, як ён себе адчувае, чалавек, які больш яго крышыць у тэлевізор, маша гэтымі бравямі на нас усіх, яго кінулі. Все лукашысты равны, а некоторые равнее. Апозіцыя. Я яшчэ раз нагадаю, я призываю галасаваць за Гайдукевіча. Скоро будуць выборы прэзідэнта, Гайдукевіч наш кандыдат. Не памыляйцеся. Так вось, Александр правакатор. Гаворачы пра гэты усебеларускі народны съезд, ведаеце, для мяне вельмі цікавым было тое, што я учора увечар, так адбылося, я сядзеў у дома прыйшоў такі стамлёны, а YouTube мне падкідывае гэты канцэрт з нагоды усебеларускага народнага схода. Я яго і уключыў. Вось я крынжаціна, канешне, тая яшчэ. Но галоўнымі зоркамі на гэтым канцэрце было 3 чалавека. І ўсе яны не былі беларусамі. Гэта была Таісія Павалій, 59 гадоў, якая спявала что-то, што я тебя аддалжыла ў кагосьці. Такая цяжкая женская доля. Лукашенко любіць Таісію Павалій, гэта вядомы факт. А гэта «Течет ручей». Кадышева подняли з гробу, прыехала Надя к нам. І, канешне, яшчэ Газманов, які скончыў гэтую праграму, но скончыў, ведаеце, вельмі такі было у меня подозрение, што ён, канешне, экстрэміст, таму што астатняя песня была «Эскадрон моих мыслішальных». Я вось хацеў сказаць, што Газманов гэта ж певец перабудовы. Так. Гэта ж вот это вот все, пад што развальвалася краіна, якую ўсё ж таки біяграфію. Так чалавек экстрэміст зрабіўся. Конечно. Так вось гэта 3 галоўныя зоркі, якія выступалі перад дэлегатамі усебеларускага народнага схода. Хто з іх беларус і народны? Ведаеце, гэта вельмі дзіўная падборка гэтых артыстаў. Гэта такая махровая, ужо памёрлыя людзі, у сэнсе гэтым мастацкім. Гэта памёрлыя людзі. І гэта самае усебеларускі народны сход, гэта тое ж самае зборышча зомбі. Але дабіў мяне фінал. Калі выйшлі усе артысты выйшлі на сцэну і пачалі спяваць песню 58-го года. 1958 года. Про тревожную молодость. Голосами так вельмі напружаныя лица такие, прям как бы здаецца, зараз прям побегуць кудысьці нешта будаваць, не побежали. Так вось і з таго боку таксама усталі гэтыя ўсе чыноўнікі. Песня была
Забота наша такая. Хоронили кого-то напрыканцы. Потому что, конечно, ну, карацей, гэта не вызывае нічога, кроме вот таких вось здзекаў. І, дзякуй Богу, гэтага ніякае дачынення да жыцця гэта не мае. Таму то, што яны прынялі нейкія две паперкі, я не ведаю, ну чаму іх не мог прыняць парламент? Вот гэта две канцэпцыі. Гэта справа парламента. Бессэнсоўна, але ведаю, што у вас штосьці яшчэ есть цікавае. Да, канешне, Александр на пачатку відэа казаў, што в прынцыпе хлусню Лукашэнкі часам вельмі лёгка паверыць, часам праверыць, часам крыху складаней. Ну вось мы для таго, каб не быць галаслоўнымі, знайшлі прыклад хлусні, якую вельмі лёгка праверыць. Да, літаральна хвіліну займае праверка, і сутнасць гэтай хлусні ў яшчэ адным прапагандысцкім наратыве пра тое, што там Латушка, Ціханаўская, дэмакратычныя сілы, апазіцыя, яны хочуць, кажуць, прапануюць, патрабуюць знішчыць Беларусь. І вось мы зараз папросім таксама гэтае відэа, гэты кавалачак маленькі з Усебеларускага народнага сходу з Лукашэнкам, каб нам паказалі. Лохушкин призвали уничтожить Беларусь, ни мало ни много. Цитата. Беларусь остается последней страной Европы, где применяется смертная казнь. Ее необходимо уничтожить. Ну, глядзіце, нават тое, што сказаў Лукашенко, вот там маўчанне такое, да, все паківалі галавамі. Беларусь застаецца апошняй краінай, у якой захоўваецца смяротнае пакаранне, смертная казнь по-русски, да, ее необходимо уничтожить. По-беларуску было б яго немагчыма. Яго трэба знішчыць, і тут бы ўжо не было нагоды для того, каб сказаць, што Ціханаўская там заклікае знішчаць Беларусь, тому што зразумела, што гаворка ідзе пра смяротнае пакаранне. Калі не зразумела, да, калі ёсць нейкія сумневы, давайте пашукаем арыгінальную цытату. І я папрашу паказаць нам тое, што мы знайшлі. Гэта англамоўная цытата Светланы Ціханаўскай. Я так зразумею, што яна была выказаная, калі нехта там з расійскай дзярждумы прапанаваў у Беларусь як бы экспартаваць людзей на смяротнае пакаранне. Маўляў, у нас мараторый, а ў іх дазволена, так давайте мы ім будзем, значыцца, адпраўляць туды, а яны там будуць, значыцца, знішчаць людзей. Бачым мы, да? І вось гэтая цытата цалкам. Всё, як прачытаў Лукашенко, акрамя слова знішчыць. Таму што там мы бачым слова «эболіш». Да? Слово «эболіш», хто знаёмы з гісторыі, быў у Злучаных Штатах такі рух абалюцыяністы. Гэта ў часы адмены рабства. Да? Адмена. Эболіш – гэта адмяніць. Трэцяе значэнне – гэта знішчыць. То бок Ціханаўская ўжывае нават не слова «destroy», там, да, не «capture», там, не што-небудзь такое. Яна знішчае слова, першае значэнне якога адмяніць, менавіта ў такім кантэксце. Адмяніць рабства, адмяніць смяротнае пакаранне. Да? У Лукашэнкі няма, яму не далі, не знайшлі яго прапагандысты большай, значыцца, спробы вось гэтага запазіцыйнага лагера, больш крамольнага выказвання пра знішчэнне Беларусі, чым вось гэта танная маніпуляцыя. Да? Нават няма слова «знішчыць», да? Вось ёсць слова «адмяніць». І абсалютна відавочна, што гаворка ідзе пра смяротнае пакаранне, а не пра Беларусь. Далей у цытаце Ціханаўскай адмяніць смяротнае пакаранне і рэжым злачынны, які, значыць, у Беларусі цяпер сябе рэалізуе. Ну і вось я калі бачу і чую такое, ну думаю, это нахабства нейкае. Ну сур'ёзна, вот так вот заліваць просто ў вочы вот людзям, да, і там з Ютуба, ну калі, ну сур'ёзна, ну там
хто-небудзь сказаў мы хочам здзічыць Беларусь Тым больш, калі пашукаем, мы можам знайсці такіх людзей, але ёсць Наталья Радзіна, напрыклад, в адкрытую кажа, давайте нанесем удар там і все такое. Мы можам знайсці такіх людзей. Вот. І гэта, дарэчы, таксама паказальна. Нема маналітных дэмакратычных сілаў, ёсць розныя людзі, у якіх розныя гледзяшча. Адны там заклікаюць да аднога, а іншыя да іншага. Лукашенко бачыць у гэтым слабасць, але не можа нават падабраць прыклады, каб не хлусіць сваім вось гэтым паплечнікам. І мне здаецца, што это ўсё, канешне, небяспечна, Александр, у выніку, да? То бок, вось гэтая двухдзённая накачка, мабілізацыйная такая, мабілізацыйна-мілітарызацыйная, да? То бок, ворагі, ядерная зброя. Мы, калі што, значыцца, это самае. Яны заклікаюць знішчыць. Мы мусім там трымацца, да? І вось гэтыя людзі, мяркуючы па ўсім, яны з'ехалі вось такім настроем. Я думаю, што крытычна настроеных людзей там, калі былі так нейкі мізер, Ігор Тур, конечно, праявіў сябе з нечаканага боку. Ён так прямо было бачна, што з цяжкасцю трымаўся падчас размовы Лукашэнкі. Ён калісьці сам крытыкаваў чыноўнікаў, якія засынаюць вось падчас гэтых бясконцых нарадаў і выступаў, але сам вот на сваёй скуры адчуў, як гэта цяжка не заснуць. Так, бачу, што нас крытыкуюць, Александр, у чаце за тое, што не задаем пытанне. Давайте позадаем. Давайте я трохи про вот да, пробачьте, конечно. Давайте так, давайте будем... у меня все спокойно внутри наконт гэтага запужвання. Чаму? Потому что вот я побачыў, напэўна, трэба таксама зрабіць нейкі матэрыял, там обзор тэлебачання беларускага. Тэлебачанне беларускага глядзяць 60% насельніцтва, але толькі 30% з іх глядзяць навінавыя перадачы. Астатнія серыяльчыкі там, да? Так, кіно. Таму вось гэтая хрень можа трапіць у 20%. Але што яны прапануюць? Гэтыя людзі, якія сабраліся ў зале, там ліку Лукашенко, ён гаворыць так: вы мои паплечнікі, вы за мяне сядзіце на канапе. Нічога не рабіце, у мяне тут ёсць КДБ, у мяне ёсць тут войска, у мяне тут ёсць райвыканкам, яны ўсё за вас зробяць. Гэта пазіцыя чалавека пасіўнага. І таму я не баюся. Ён не прапануе сваім паплечнікам, як мы будзем прапанаваць у выбарах у Коордынацыйную раду, думаць і працаваць самім. Ён не прапануе гэтага. Таму, дзіўна такое, ведаеце, ёсць там, выйшла Барбі, выйшла Оппенгеймер, вось зараз выйшаў Всебеларускі народны сход. Таксама кіноха. І лепшая кіноха, чым гэтая на другім беразе, якую зусім немагчыма глядзець. Тут хоць нейкая інтрыга, трэба паглядзець, разгадаць ягоны рэпус. Але не больш за тое. Якія ёсць пытанні? Пытанні такія. Вы вельмі скептычна і рэалістычна глядзелі на сітуацыю ў ПКК, асабліва пра збор на дроны. Байцы выхадзілі і уходзяць. Як вы лічыце, што новы крызіс у ПКК можа канчаткова зруйнаваць? Як лічыце вы, што складана? Карацей, можа новы крызіс у ПКК канчаткова зруйнаваць арганізацыю? Я не ведаю, што адбываецца ўнутры, трэба запытваць тых людзей, якія знаходзяцца ўнутры і якія ваююць. Я бы слухаў іх, і таму гэта не майго ума, я не магу об этом разважаць. Дарэчы, магчыма, што ізноў жа ў гэты месяц выбарчы. Слухайце, ачышчэнне нейкае, праз крызіс. Галоўнае выйсці з нейкім станоўчым вынікам. Але я ж кажу, што вось гэтыя людзі, якія ідуць у палітыку, яны, у прынцыпе, тэарэтычна, можа быць, і змогуць выказвацца наконт таго, што адбываецца. Прынамсі, такія пытанні, я думаю, ім будуць задаваць. У ВНС Лукашенко пагражаў родным збеглых. Гэта такая, там таксама шмат хто зачапіўся за гэтую цытату, і пра маёмасць сваю вы забудзьцеся, і родным вашым там што-то будзе дрэнна. Ці будзе Кныровіч пасля гэтых пагроз трымаць язык за зубамі? Мне здаецца, што... Я сеў за тое, што не трымаў язык за зубамі. Я 2,5 гады пасля выхада з калоніі кажу тое, што я думаю. Я прыехаў у Польшу, не застаўся Беларусі дзеля таго, каб казаць тое, што я думаю. І калі мяне нешта стрымлівае, то верыце, адукацыя і ўнутраная інтэлігентнасць, а ніяк не пагрозы Лукашэнкі. Я размаўляю сам з сабою наконт гэтых межаў,
і маю спрэчкі з сваімі блізкімі, канешне, і плачу за гэта. Але мне не так шмат засталося жыць, каб стрымлівацца, слухаючы Лукашэнку. Ну, мне здаецца, што падчас нашага стрыма цяперашня, які адбываецца на наступны дзень пасля заявы Лукашэнкі, Александр не дужа сябе стрымліваў, так што адказ хутчэй не. І так, апошняе пытанне пра каардынацыйную раду. Ці сапраўды неадпаведнасць прозвішча Коўшык у пашпарце мусіць быць падставай для нерэгістрацыі? Што там адбылося, Александр? Вы ў курсе сітуацыі? Ну, гэта пытанне трэба задаць выканкаму, таму што ён дакладна зможа адказаць, што менавіта адбываецца. І давайте так, па-першае, я з вялікай павагай стаўлюся да працы Аліны Коўшык. Я жадаю, каб яна была ў спісе і каб яна працавала ў каардынацыйнай радзе, калі яна сама гэтага жадае. Гэта, няма ніякіх прэтэнзіяў да Аліны Коўшык, не можа быць. Па-другое, ёсць нейкія правілы, якія, насколькі я разумею, якія не супадалі з тымі дакументамі, якія былі пададзены. І зараз ідзе некая там размова, як прывесці адно да другога. І галоўнае пытанне, наколькі я ведаю у выканкама ў тым, што яны не могуць ставіцца асабіста да Аліны. Ці працуюць правіла агульныя для ўсіх? Ці яны не працуюць? Мы ж жадаем пабудаваць ўсё ж такі дзяржаву, дзе права гэта права, а не права там нехта патэлефанаваў і гэтых дапусцілі, а гэтых не дапусцілі. Але ўсё ж такі я не ведаю дакладна, што адбываецца, і трэба запытаць у выканкама. Прабачце, калі ласка, хвіліначку рэкламы. А калі у вас есть пытанне да Блока, Прокоп'ева, Егорова, у тым ліку і да мяне, з чым мы ідзем, можа, у вас есть жаданне нейкі наказ даць і потым пракантраляваць, а можа быць, есть жаданне казаць, якія мы ўсе неправільна робім, а вы ведаеце, як рабіць правільна, то зараз павінна з'явіцца ў чаце і, магчыма, потым у каментарах для пакуль пошта, а далей будзе і спецыяльны сайт, і так далей, для сувязі. Калі у вас ужо есть нейкія да нас наказы, пішыць, калі ласка, туды, мы будзем вельмі ўдзячны за магчымасць паразмаўляць з вами. Сябры, на гэтым скончым сёння, таму што праз ужо 5-4 хвіліны у нашым стрыме з'явіцца эканаміст Леў Львоўскі. Думаю, што абмяркоўваць Зміцер Лукашук з ім будзе тэмы сумежныя з намі, а вось пішуць, што Кім Чен Ын калісьці расстраляў чыноўніка, які заснуў на яго нарадзе. Ігор Тур, падрыхтуйся. Ладно, Лукашенко яшчэ ўсё ж такі не Кім Чен Ын, а Беларусь ўсё ж такі яшчэ не зусім паўночная Карэя. Я думаю, што ўсё будзе з Ігорам добра. Вось, так вось, я думаю, што абмяркоўваць будуць нешта таксама эканамічнае, але, канешне, такім больш акадэмічным узроўні. Не так, як мы з Александром, з фрывольнымі заўвагамі і пачуццём гумару, спадзяюся. І заходамі Павалі і у Рызу. Да, і Газманову. Сябры, дзякуй вялікі, Александр, дзякуй вялікі вам, што глядзелі. Больш за 1000 гледачоў у нас сёння было, гэта таксама класна. А, дарэчы, тыдзень-то адзначыўся тым, што Александр пабіў свой папярэдні рэкорд і стаў адзіным гледачом стрыма, у якім прапагандысты Гладка і Прыдыбайла абмяркоўвалі нешта пра ўсебеларускі народны сход перад тым самым усебеларускім народным сходам. Адзіным гледачом на 42-й, не на першай, не на трэцяй хвіліне, на 40 там нейкай хвіліне Александр быў адзіным гледачом. Так што дзякуй вам. Дзякуй, што вы з намі, а не з імі. Дзякуй вам вялікі. Канешне, я зайздрошчу гледачам, прабачце, яшчэ хвілінку, гледачам Еўрараду, таму што да мяне быў нехта, хто прынёс такую цудоўную кнігу, потым быў я, зараз будзе Лев Львоўскі, які з'яўляецца, магчыма, такіх эканамістаў у Беларусі 3, а магчыма і 2. Таму трэба яго слухаць, а потым будзе Артём Брухан, мой калега, а зараз как бы ўжо не вельмі калега, а гэты праціўнік. У іншым спісе, да? Ён натуральна ў спісе Паўла Латушкі. Таму я зайздрошу вам і глядзіце Еўрараду, падпісвайцеся. І глядзіце Александра Кнаровіча і падпісвайцеся, калі вы знаходзіцеся ў бяспеке. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.